Яшчэ раз, 21 год, 7 чэрвеня. Дзяржаўнае свята засноўваецца. Ну як засноўваецца? Засноўвае яго спадар Лукашенко. Дзень народнага адзінства. Гэты дзень стаў актам гістарычнай справядлівасці ў дачыненні да беларускага народа, падзеленага супраць яго волі ў 21 годзе па ўмовах рыжскай мірнай дамовы паміж Польшчай, РСФСР і СССР. Пра ўсталяванне дзяржмяжы паміж краінамі і ў прыватнасці замацаванне за Польшай часткі тэрыторыі з беларускім і украінскім насельніцтвам. Ну, это рыжская мірная дамова. І назаўжды, это працягвае прэс-служба Лукашэнкі, і назаўжды замацаваўся нацыянальнай гістарычнай традыцыі. Господи, цяжка это. 23 жніўня 1939 года ў Маскве быў падпісаны сакрэтны пратакол да пакта Молотава-Ріббентропа, складзеным паміж СССР і гітлераўскай Германіяй, што, як некаторыя лічаць, наўпрост прывяло да пачатку Другой сусветнай вайны, нападу 1 верасня на Польшу Германіі і 17 верасня на Польшу СССР. 17 верасня 1939 года Чырвоная армія па ўзгадненні з нацысцкай Германіяй уварвалася на тэрыторыю Польшы з усходу, акупаваўшы частку тэрыторыі, населенай палякамі, беларусамі, украінцамі, літоўцамі, габрэямі і іншыя. Гэтыя тэрыторыі былі далучаны да СССР і улучшаны ў склад БССР і УССР, Украінская ССР. Савецкая афіцыйная гістарыяграфія ў Беларусі апісваюць гэтыя падзеі як уз'яднанне земляў Беларусі. Міністэрства замежных спраў Польшы 8 чэрвеня 21 года, то бок праз дзень, як Лукашенко падпісаў гэты указ свой, так вось Міністэрства замежных спраў Польшы адрэагавала, цытата: «Зусім незразумела, як можа засноўвацца гістарычная палітыка Беларусі на спадчыне пакта Сталіна-Гітлера. Гэта жэст, які ўпісваецца ў дзеянне Расіі, што ставіцца мэтай перагляд складанай гісторыі нашага рэгіёна, які сур'ёзна памяшае Беларусі ў дыялогу і паразуменні з суседнімі краінамі, а таксама з краінамі ўсёй Еўропы». Цікава яшчэ, я ўчора так пакалупаўся крыху. Ёсць такі польскі гісторык, які не толькі па польскай гісторыі, але яшчэ таксама спецыяліст і па гісторыі Беларусі і Украіны, Лукаш Адамскі. І вось што ён піша. Я так выдраў з кантэксту, не з кантэксту, а з усяго тэксту. Не толькі Лукашенко, але і беларуская апазіцыя, за рэдкім выняткам, падзяляюць тэзу пра падзел заходняй Беларусі ў міжваенны перыяд. Так, апошняя, ну то бок беларуская апазіцыя, не хоча святкаваць 17 верасня з Лукашэнкай, але не таму, што аспрэчвае тэзу пра ўз'яднанне Беларусі, а таму, што разумее наступствы гэтага з'яднання, то бок змушаную саветызацыю насельніцтва, масавыя рэпрэсіі, ды разумеюць адчувальнасць гэтай тэмы для палякаў. З іншага боку, у Беларусі не ставіцца пад сумнеў, так, гэта ўжо не те самае. Ну, то бок, мяне тут уразіла, што і беларуская апазіцыя, она таксама не хоча проста сябе вось з Лукашэнкам неяк асцыраваць, але вось уз'яднанне было, так? Вось так лічыў Лукаш Адамскі. Халера ведае. Давайте запытаем у Алеся Пашкевіча, сябра Беларускага інстытуту публічнай гісторыі, што это за дата такая, што там ўсё ж такі адбылося, ці было тое ўз'яднанне. Добрай раніцы. Спадар Пашкевіч, вітаем вас. Добрай раніцы. Да, дзякую, што далучыліся да нас. Ну, давайте так пакрыху. Я запытаю, а потым ужо будзем удакладняць. Што адбылося 17 верасня 1939 годзе і чаму гэта зараз для Лукашенка свята? 17 верасня 1939 года адбылося уступленне Чырвонай арміі на тэрыторыю Польшчы. Гэта была, як мы ведаем, рэалізацыя палажэнняў сакрэтнай дамовы паміж Гітлерам і Сталінам, ці Молотавым-Ріббентропам, заключана 23 жніўня 1939 года, за месяц да таго. І ў выніку гэтага перастала існаваць як геапалітычная рэальнасць Рыжская мірная дамова, тая заключаная ў 21 годзе, паводле якой этнічная тэрыторыя Беларусі была падзелена паміж Польшчай і савецкай Расіяй. Ну і гэта вось адпаведна пасля таго ўжо гэта дамова не аднавілася, тэрыторыя усходняй і заходняй Беларусі была аб'яднаная ў складзе адной дзяржавы. Ну і адпаведна для беларусаў пачаўся новы этап гісторыі.
Ну і вось гэта менавіта як бы і адзначаецца ў гэты дзень, памяць пра гэта захоўваецца. Ну а што тычыцца таго, што святкуе Лукашенко, то Лукашенко святкуе гэты дзень як падкрэслена апошнія гады для таго, каб скажем так, нанесці пэўны такі удар псіхалагічны, там можна сказаць маральны, нанесці сваім апанентам у Польшчы, тому што Польшча заняла адносна яго на рэжым адну з самых прынцыповых пазіцый. Таму гэта дата важная для Беларусі, безумоўна. Зразумела, вельмі важная і вельмі цікавая. Давайте зараз паглыбімся ў гэта. І толькі што я прыводзіў словы Лукаша Адамскага, польскага гісторыка, які кажа, што нават і беларуская апазіцыя, яна просто не хоча сябе асацыраваць з Лукашэнкам, так, і з Саўком і так далей, але пляскі на касцях яны... Ну, не тое, каб пляскі, а ўсё ж такі, вось, было гэтае ўз'яднанне, аб'яднанне народу. Вось было яно. Ці гэта так, ці не так, як сустракалі вызваленцаў тых савецкіх на тых тэрыторыях, якія належалі Польшы да 1939 года. Давайте пра гэта паговорым. Тут Лукаш Адамскі, ён мае рацыю ў тым, што, безумоўна, для беларусаў, незалежна ад палітычнай арыентацыі, гэта дата ўсё ж такі не такая, як для палякаў, таму што у палякаў тут усё адназначна, была іхная дзяржава, якая ў пэўных межах, пасля гэтай межы былі парушаныя, дзяржава падзеленая, і пасля ўжо тыя тэрыторыі, якія заняла Савецкі Саюз, фактычна большасць з іх ужо ў склад Польшчы не вярнулася. Адпаведна, тут не можа быць нейкіх паўтановых, казаць, што пра тое, што гэта нейкая неадназначная падзея. У беларусаў гэта зусім іначай, таму што калі, напрыклад, так ці іначай адбылося, як я ўжо казаў, гэта ліквідацыя рыжскай мяжы фактычная, што ўжо гэты падзел быў, скажем, пераадолены, хаця Беларусь, конечно, не набыла ніякай незалежнасці, не стала дэмакратычнай дзяржавай, увесь гэты негатыў, конечно, быў, і ў многім стала горш, но тым не менш на гістарычную перспектыву ўжо была адзіная Беларусь, якая пасля ператварылася у Рэспубліку Беларусь, незалежную дзяржаву з такой вось тэрыторыяй. І, конечно, калі мы, напрыклад, будзем, як і палякі, скажем, ацэньваць гэта як тое, што гэта ўсё негатыўнае, выключна негатыўна, сказаць, што ось тое, што беларускія землі аб'ядналіся, гэта ўжо страшная трагедыя, тады мы, значыцца, выказваем сумневы адносна легітымнасці цяперашніх дзяржаўных межаў, супраць таго выказваемся за тое, каб там Беларусь была падзеленая, каб частка беларусаў, каб беларусы жылі ў розных дзяржавах, і не былі аб'яднаныя. Ясна, што любыя нават апазіцыянеры, якія б там не былі супраць Лукашэнкі, за дэмакратычны, за еўрапейскі выбар, за добрыя адносіны з Польшчай, яны не могуць такога гаварыць, таму што гэта нонсенс. Мы гэтыя землі, якія далучыліся тады да Беларусі, у 1939 годзе, гэта нашы землі, мы на іх, там жылі нашы продкі, там размаўлялі на беларускай мове, там... Вы зараз, прабачце, супярэчыце в дзяржаўнай прапагандзе, якая кажа, што гэта гістарычная справядлівасць папросту. Папросту, вось, глядзіце, насамрэч, з пункту гледжання палякаў у 1939 годзе іх падзялілі, а з пункту гледжання беларусаў іх падзялілі па рыжскай дамове. У 21-м, там, якім там рыжская дамова была? 21-й год, так, ці які? Вось. Беларусь падзялілі ў 21-м годзе. То бок, у 39-м папросту гістарычная справядлівасць. Беларускія землі здоўку аб'ядналіся. Далей ужо пытаннічка там... Далей у мяне будзе пытаннічка. Вось, ці пагаджаецеся вы з гэтым пункцікам ад дзяржпрапаганды? Гістарычная справядлівасць? Тут ёсць такая, гэта проста сведчыць пра тое, наколькі складаная сама гісторыя, складаны гістарычны працэс, і наколькі ў ёй мала такіх мала момантаў, якія могуць усімі народамі без выняткаў трактавацца адназначна. Таму што тое, што для аднаго народа
гэта прагрэсіўная, ну, ці прынамсі больш-менш станоўчая з'ява, ці больш-менш ці цалкам станоўчая, то для аднаго народа яно негатыўная з'ява. І таму, калі мы зыходзім з пункту гледжання таго, што ёсць беларускі народ, ёсць ягоныя нацыянальныя інтарэсы, ёсць польскі народ, ёсць ягоныя нацыянальныя інтарэсы, то у пэўны момант іхныя нацыянальныя інтарэсы выходзяць з сабой у супярэчнасць, як яны ўвайшлі ў 21 годзе, той самы рымскі мірнай дамовы. І сказаць, што тут нейкі там выхад з гэтай супярэчнасці, акрамя таго, толькі што некаму будзе нанесена несправядлівасць, ну, няма такога няма такога варыянту. Калі там палякі лічаць, што гэта іхныя землі, беларусы іхныя землі, і яны так ці іначай мусяць камусь адысці, ну, нехта будзе пакрыўджаны. Так і ёсць. У 21 годзе былі пакрыўджаныя беларусы, у 39 годзе былі пакрыўджаныя палякі ў гэтым плане, скажем так. І, ну, я просто тут кажу, што тут няма іншага варыянту, як проста прымаць тое, зададзенасць тое, што ёсць моманты, па якіх ніколі не будзе згоды паміж рознымі народамі. І вось гэта 18 верасня і 18 сакавіка 21 года, это тыя якраз гістарычныя моманты, па якіх паміж беларусамі і палякамі не можа быць поўнай згоды. Мы можам проста чыста пра гэта дыскутаваць і галоўна ставіцца адзін да аднаго без агрэсіі, проста абмяркоўваючы гэтыя гістарычныя падзеі. Як насельніцтва ставіць? Вось, як на гэта, на ваш погляд, на гэта глядзець беларус, таму што гэта дакладна пачатак другой сусветнай вайны, падзел Польшчы. І мы гэты дзень народнага едзінства для беларусаў, ці народ не бачыць, што гэта, ну, такі літаральна фашызм. Я хацеў запытаць, як у гісторыка, як тады ставілася насельніцтва, так? Таму што там праз 100 гадоў гістарычна, калі ўжо будуць разглядаць там падзеі часу вось сучаснасці, дзе мы жывем, ну, будзе дакладна вядома, што 16 жніўня людзі вывалілі на вуліцу ўсёй краінай, і яны сваё стаўленне паказалі у 20-м годзе. А тады ці было штосьці такое? Вось прыйшоў бальшавік, падзялілі эту Польшу, так, і беларускія тэрыторыі уз'ядналіся пад бальшавіком жа ж, ну, пад саветамі, пад Сталіным, так? Як ставіліся людзі да гэтага? Ці яны былі рады, ці наадварот, там былі нейкія, можа быць, паўстанні, там дзесьці, вось што пра гэта вядома? Ну, стаўленне народу было, скажем так, розным. Нехта радаваўся сапраўды, таму што разлічваў на тое, што будуць, што стане лепей у нейкім там бытавым, матэрыяльным сэнсе. Хтосьці там ідэйна вітаў тое, што Беларусь аб'ядналася, тое, што ну, як бы тая сама рымская мірная дамова ліквідаваная. Нехта ставіўся насцярожана, нехта ставіўся ўвогуле варожа. Ну, не было такога адзінства, што там проста там, як у савецкай камуністычнай прапагандзе і цяперашняй лукашэнкаўскай паказваецца, што там усе як адзін чалавек раптам занялі адзіную пазіцыю. Там залежала ўсё ад гэтага, ад таго, наколькі быў чалавек лаяльны Польшчы, наколькі быў уключаны у нейкія там у мясцовыя такія справы, скажем, да ўлады быў блізкі, наколькі якое ён меў нацыянальнае адчуванне. Конечно, хто там сябе адчуваў палякам і быў лаяльны польскай дзяржавы, то, натуральна, яны не радаваліся. Яны якраз гэта самае не хацелі такое развязанне. Хтосьці там, хто, напрыклад, падтрымліваў камуністычную ідэю, той, хто там быў атручаны прапагандай савецкай, якая дасягала заходняй Беларусі, і верылі, што там будуецца нейкае справядлівае грамадства, спадзяваліся на тое, што будзе праведзена тая аграрная рэформа, якую там хацелі з падзелам памешчыцкай зямлі і гэтак далей. Ну, усе такія, конечно, радаваліся, такіх было шмат, гэта безумоўна. Ну, з іншага боку, таксама, ну, не варта это пераацэньваць, тыя самыя працэсы там сустрэчы з трыумфальнымі аркамі, яны, ну, мы ведаем, як камуністы умеюць такое арганізаваць для карцінкі. Таксама гэта, ну, нельга таксама заўсёды прымаць за чыстую манету, што вось, маўляў, там будавалі там брамку на ўваходзе ў вёску, там уся вёска, там проста там ужо аж гэтых аблізваць гэтых чырвонаармейцаў. Тут, ведаеце, гэта самае, ужо беларусы таксама ў 20 стагоддзі, у першай палове 20 стагоддзя ведалі, ну, зведалі ўжо неаднаразова змены ўлады
за сваё жыццё, таму што вось яна ў часы там вось пасля першай светнай вайны, там калі была вайна савецка-польская, ну там этой улады вельмі часта мяняліся, і таму, в прынцыпе, да гэтага ставіліся філасофску, што ад нас нічога не залежыць, і мы павінны зубамі не сварыцца, а прымаць іх такімі, якія яны ёсць. А там, глядзіш, можа будзе нешта і лепей. І, ну, і таксама тыя самыя людзі, якія сустракалі ў 39-м годзе савецкія войскі, яны часам сустракалі пасля і ўжо полтора года савецкай улады, ўжо пасля сустракалі таксама і немцаў з другого боку, таму што думалі, што, можа быць, і яны будуць лепшыя, чым саветы. Ну так. Глядзіце. Таму тут гэта... Цікавае пытанне. Дзе моя радзіма? Вось прапаганда кажа, савецкая ўлада падаравала такім чынам Беларусі дзяржаўнасць. Дзяржаўнасць, ну, 91 год, і ў гэтых межах, як вы самі кажаце, мы сталі незалежнай суверэннай дзяржавай, так? Што не так? Ну, тут не так, што савецкая ўлада нічога нам не падаравала. Что это сказаць, што гэта таксама такі прапагандысцкі канцэпт, што вось нібыта там савецкая ўлада ішла на тэрыторыю заходняй Беларусі, там і ўвогуле там праводзіла тую палітыку у тыя часы дзеля нейкіх такіх гуманных думак, гуманных перахаванняў, што вось пайсці там і аб'яднаць беларускі народ у адно цэлае, ўсё такое. І вось Сталін там у Крамлі пра гэта вось якраз і задаваўся тым пытаннем. Ніхто такім пытаннем не задаваўся. Ўсё гэта было ў рамках такой агульнай савецкай палітыкі, якая была скіраваная таксама на, хутчэй за ўсё, на тое, каб ўсё ж такі здзейсніць гэту вось тое, што не ўдалося ў 20-м годзе, гэту сусветную рэвалюцыю, тое зрабіць ужо ў 40-х годах, што Савецкі Саюз рыхтаваўся да вайны, і ягоныя апетыты былі куды больш шырокія, чым гэта ўзяць на Беларусь і яе аб'яднаць. І таму гэта самае, Савецкі Саюз рашаў свае задачы. Але не пра мэты ж гаворка, а пра, як то кажуць, медыцынскія гістарычныя факты. Савецкі Саюз мог рашаць свае задачы, але так стала, што ну вось мы дзяржава цяпер. Ну так стала менавіта, што так склаўся гістарычныя падзеі, што, ну, як кажуць, няма таго злога, што б на добрае не выйшла. Часамі такое гавораць, што ў пэўных моманты нешта там дае гэту саму, што нават у прынцыпе негатыўныя падзеі, а калі казаць так вось пра лёсы таго пакалення, якое тады жыло, то у параўнанні, напрыклад, з Польшчай, там, што Польшча не была такой краінай для жыцця, скажем так. Польшча таксама была аўтарытарная дыктатура, дзе супраць беларусаў прымяняліся рэпрэсіўныя метады, і быў ціск рознага роду. Але ў параўнанні з тым, што было ў сталінскім СССР, гэта была вельмі, скажем, някепская дзяржава. І вось з гэтай някепскай дзяржавы перайсці ў склад сталінскага СССР, папасці пад гэтай рэпрэсіі, пад калектывізацыю, ўсё астатняе. Для таго пакалення гэта было, гэта пекла, гэта жах. Это увогуле зламанае ўсе жыцці. Ну, але калі казаць з гістарычнай перспектывы, ну, то так, гэта вот перажылі гэты этап, пасля стала прасцей, пасля стала незалежная дзяржава, Беларусь утварылася. Ну, і палякі апалячвалі. Дазвольце, я зачытаю наш чат, менавіта спадар Алесю, вашу сторонку. Сакалас Городецкий пишет: нас поляки за людей не считали в тот период, что было с мовой, что с образованием, мы были людьми второго сорта. Хочется, конечно, сразу сказать, а что сейчас с мовой, с образованием? Ну да ладно. И 3 инших комментара. Мишель: моих родственников увезли в Сибирь в 37-м, все отобрали, все нажитое добро и отправили с детьми. Матахари пишет: не знаю, как кому, а вот семья моего мужа в 37 году потеряла все, что имела. Для них этот день остался черным днем календаря. А сколько людей расстреляли большевики? Забыли уже. И 3-й комментарий в этом. В поставах старожилы рассказывали, что лучше всего они жили при вторых поляках, то есть до присоединения. Давайте так разделим. Першае апалячванне. Першае пытанне, ці было гэта так, ці сапраўды не лічылі нас за людзей беларусаў, палякі. Другое пытанне, гэта метады савецкай улады, так? Расстрэл, дэпартацыя, вывезці там і адабраць усё. Маёмасць. Першае пытанне палякі, другое пытанне метады савецкай улады. Давайте з першага пачнем. Як яно было вось у 39 года і ўжо потом пра савецкую уладу пасля. Я пра гэта ўжо казаў пра тое, што міжваенную Польшчу
яе нельга ніякім чынам ідэалізаваць. Гэта не была такая дэмакратычная дзяржава, асабліва ўжо 30-е гады. Дачыненне да беларусаў яна была нацеленая на тое, каб беларусаў паланізаваць. Яна фактычна была сапраўды ніякай там ужо яшчэ ў 20-е гады яшчэ тое-сёе мелі нейкія такія правы нацыянальныя. У 30-е гады была адкрытая палітыка такой паланізацыі і ўнішчэння ўсяго такое беларускага, каб проста праз нейкі час, там праз пару пакаленняў беларусы былі проста палякамі і ніякай там беларускасці не заставалася. Гэта гістарычны факт, гэта цяжка адмаўляць, таму што нічога таго, што гэта адмаўляла, гэтыя сцверджанні, і такіх фактаў няма. І той же час, напрыклад, Польшча не была краінай сацыяльных эксперыментаў, што, напрыклад, там шанавалася прыватная ўласнасць у большасці выпадкаў. Там можна было, будучы лаяльным да дзяржавы, мець сваю гаспадарку, неяк развівацца, там нейкія праводзіліся больш-менш прагрэсіўныя рэформы эканамічныя, якія дазвалялі, хоць можа не ў адначас, але палепшыць свой матэрыяльны стан. Таму ў матэрыяльным стану, то там было лепш жылося, чым у сталінскім СССР. Не кажучы пра эту палітычныя моманты. Таму што, як бы мы не асуджалі, не казалі, што Польша там была аўтарытарная дзяржава, рэпрэсіўная дзяржава, што яна там паланізавалі, там не запускалі там беларускае нацыянальнае жыцця, гэта ўсё так. Але ў параўнанні са сталінскім СССР, тое, што рабілася ў Савецкім Саюзе, гэта, я паўтаруся, гэта была вельмі такая не самая горшая дзяржава. Таму што такіх рэпрэсій, такіх як у Савецкім Саюзе, такіх рэпрэсій не было, каб там проста расстрэльвалі без суда і следства, каб там проста нішчылі тысячы, мільёны людзей, каб там праводзілі калектывізацыю ведама якімі метадамі, што... Вось мы зараз пераходзім ужо до другого пытання. Гэта яшчэ до 39-го года, а цяпер цікава, што адбывалася пасля 39-го года менавіта на тэрыторыі, якія далучыліся, нібы уз'ядналіся з усходняй Беларусю, заходняй Беларусі. Што было? Таму што у нас чат, ён папросту ўзарваўся. Тут маіх дэпартавалі, маіх раскулачылі, 5-10. Колькі людзей пастрадала? Колькі ахвяр было ў гэта далучэнне заходніх беларусаў? Так, менавіта, ў 39-м годзе, пасля таго, калі далучыліся заходнебеларускія землі да СССР, замест паланізацыі пачалася, скажем так, не беларусізацыя, і не русифікацыя нават, а саветызацыя. То бок сталі уводзіць актыўна савецкія парадкі, пераносіць тыя практыкі, якія ўжо да гэтага існавалі на тэрыторыі СССР, пераносіць на тэрыторыю заходняй Беларусі. Проста і гэта, конечно, за гэтыя 1,5 года, якія прайшлі да пачатку ўжо нямецка-савецкай вайны, насельніцтва гэта вельмі моцна адчула, таму што сапраўды прыязджалі, праводзілі чысткі гэтых нелаяльных элементаў, там 4 хвалі вывазаў з заходняй Беларусі ў Сібір і іншыя аддаленыя тэрыторыі. Таксама ўжо пачынаў такі жорсткі ідэалагічны кантроль, там проста пад эту яснасцю ніякай дэмакратыі, проста ўсё тое, што было ў Савецкім Саюзе, тое ўсё стала і на заходняй Беларусі. І менавіта таму пасля склалася такая сітуацыя, што некаторыя людзі з тых, которые стакалі з кветкамі саветаў, спадзяючыся тое, што гэта будзе сапраўды лепей, пасля яны стакалі гэтага сама і немцаў, спадзяючыся, што яны якраз прыйдуць і вызваляць ад гэтага пекла, якое прынеслі саветы. Іншая рэч, што яны прынеслі таксама іншае ўжо сваё пекла. Які парадак вывезеных, знішчаных беларусаў у 39-м годзе і далей да 41-го, ці ёсць нейкія лічбы ў гісторыкаў? Сотні тысяч, кажуць пра сотні тысяч. Я не памятаю цяпер дакладна, колькі гэта ўсё ў лічбах было, но прынамсі на дзесяткі тысяч ішла гаворка, прытым гэта ўсё рабілася па класаваму прынцыпу, скажем, што савецкаму прынцыпу, калі высяляліся не проста там праводзіліся следства, кагосьці там бачылі, што гэта кепскі што савецкай уладай не варожы. Там просто была гэту катэгорыю насельніцтва трэба сабраць,
вывезці, вось гэтыя там якія там леснікі, там якія-нибудь там асаднікі, яшчэ там хтосьці там, і іх пагалоўна просто сабіралі і вывозілі без разбору таго, наколькі была канкрэтная кагосьці віна. І іхных там пасля сваякоў, там іхных там зразу з малымі дзецьмі, і жанчынамі старымі, усіх іх так высялялі. Ну, як фактычна як падчас калектывізацыі ў Савецкім Саюзе у 30-е гады. Таму, конечно, тут лічбы вялікія ў гэтым плане, што вывозілі просто такімі катэгорыямі. І я думаю, што калі б гэта зараз мы вярнуліся ўсе і шмат больш. Нават каля мільёна ўжо беларусаў у Польшчы. Ну, пакуль што гэта самае. Скажам так, тое, што адбываецца нават цяпер, гэта не у Беларусі, гэта непараўнальна з тым, што адбывалася тады ў Савецкім Саюзе. Таму што сталінскі рэжым, гэта было для таго часу, з ім можа параўнацца толькі гітлераўскі рэжым, які тое, што ён чыніў і тое не так на сваіх тэрыторыях, як на захопленых. Ну, таму вось... Так, я жартую, таму што паглядзіце, як становіцца да беларусаў польская дзяржава зараз. Яна дапамагае... Ставіцца, да. Ага. Яна дапамагае шмат больш, чым беларуская дзяржава нават. Ну, конечно. Беларуская ўлада. А палякі, яны ж такія, вось, калі мы размаўляем пра цяперашні час, яны ж не дурныя, яны так, калі ласачка дапамагаюць, такая мяккая, ну, я не сказаў бы, не зло бы так акупацыі ніякай няма, але, ну, такое... Ведаеце, як каталікі супраць праваслаўных. У каталікоў значна больш нейкіх... Дэмакраты? Дэмакраты, так. Ну, калі ласачка, заход, тут вось і ўсё там... І сядайце, калі ласка, не як у праваслаўнай царкве стаіш да крыві. І таксама і палякі. І ўжо падаецца... з нашай вось кропачкі, дзе мы зараз гістарычна знаходзімся, што да 39-го года вось гэтыя нашы прабабкі, якія размаўлялі там па-польску, яны былі шчаслівыя і пад палякамі ім цудоўна жылося. Ну і зараз палякі вось працягваюць гэтую палітыку. Увогуле, палякі імперцы, вот нам пішуць, такія самыя, як рускія. Як вы лічыце? Ну, скажем так, у гісторыі пэўныя такія імперскія памкненні, можа быць, у палякаў былі. Да, так, яны гэта самі. Яны былі арыентаваныя на тое, чтобы там пашыраць сваю тэрыторыю і прыходзіць да нейкіх гістарычных межаў той самай першай Рэчы Паспалітай. Але таксама трэба ўлічваць, што гэта імперская сцяна была ўсё ж такі не такая, як у Расіі, скажем так, у русских. Потому что русские, как вядома, что они захопливают увогуле, сколько могут взять. Взять там, и без розницы, там есть там русские элементы, нема, все равно возьмем и будем перетравливать там, как мага больше взять. Поляки, яны были, конечно, скіраваныя на тое, чтоб уже у 20-м стагоддзі, прынамсі, калі вот это будавалася новая держава польская, яны были нацелены будаваць польскую этнічную дзяржаву. І, напрыклад, яны ўжо нават самі іхныя галоўныя нацыяналісты, яны не імкнуліся да аднаўлення межаў Рэчы Паспалітай, таму што яны, напрыклад, Рэчы Паспалітай 18 стагоддзя, таму што яны ведалі, што яны гэта не ператравяць такую колькасць непольскага насельніцтва. Таму вот яны фактычна настаялі за тое, чтобы там узяць да Мінска, Магілёўшчыну, гэту самую Гомельшчыну нам не трэба, таму што там ужо няма палякаў фактычна. А вот гэта вось зрабіць і ператравіць, зрабіць гэту чыста польскую тэрыторыю, ужо без всякіх нацыянальных меншасцяў. Таму, напрыклад, калі гавораць пра тое, што там вось гэта палякі імкнуліся і цяпер імкнуцца да таго, каб там ўжо захапіць пабольш тэрыторыі, каб узяць гэту самую, каб узяць там аж да Смаленска, ну гэта чыстая прапаганда, таму што гэтага не было ўжо нават 100 гадоў таму. І больш няма цяпер. А цяпер это ўвогуле пра гэта казаць няма чаго, таму што палякі гэтыя вот свае, скажем так, калі ў іх былі нейкія такія комплексы яшчэ, каб набыцця земляў, то яны іх пераадолелі. За гэты час вот пасляваенны яны ў прынцыпе змірыліся з тым, што гэтая тэрыторыя вот былая заходняя Беларусь, яна ўжо не іхная, што ў іх ёсць новыя набытыя тэрыторыі ад Германіі, якія там на захадзе Польшы, на поўначы. І в прынцыпе я думаю, што пераважная большасць палякаў задавальняюць цяперашнія межы, і яны не імкнуцца ні да якай там тэрытарыяльнай экспансіі, тым больш гэта няма на ўзроўні дзяржаўных уладаў.
Гэта ўжо чыстая такая вось прапаганда. А тое, што было ў гісторыі, ну так, было ў гісторыі, ну і што, калі ў гісторыі нешта было калісьці, а пасля змянілася, і што жыць не сённяшнім днём, а жыць проста некімі стэрэатыпамі, жыць тым, што было даўным-даўно і прамінула. Ну пра тое трэба памятаць, трэба даследаваць, трэба нейкую, скажем так, і ацэньваць, скажем, у дыскусіях. Ну нельга, каб нейкія там гістарычныя хімеры, каб нейкія гістарычныя супярэчнасці просто вызначалі жыццё цяперашніх пакаленняў, якое жыве тут і цяпер. Трэба просто, каб гэта ўсё не вісела. Вось у чым задача нашага ўсіх грамадстваў, каб мы гэта разумелі, што як бы там нам не было кепска, як бы нас там не унекалі продкі цяперашніх так самых палякаў, можа там дзесьці якую несправядлівасць з намі не чынілі, тым не менш, мы іншыя людзі, і яны іншыя людзі, і мы мусім з гэта сыходзіць, каб не псаваць сваё жыццё гэтым. Ну, я таксама чуў ад палякаў, напрыклад, пра Валынь, знакамітая эта история, так, что там некоторые молодые поляки кажут, ну, добро, и что зараз? Что вы хотите от украинцев? Уже колькі поколений изменилось. Что вы от них... Сформулюйте, что вы от них хотите? Каб яны себе там зарезали, что вы от них хотите от украинцев? Ну, вось и постарайтесь себе на это питание не отказать. Коли уже там 5 поколений изменилось, что вы хотите от этой Волыни? Чего вы все терабите эту Волынь? Давайте уже будем крыху до выников наближаться. Апошняе питание, и после гэтага вельмі цікавыя вынікі нашай апытанкі. Так само я і адресую вам это питание, якое мы задавали глядачам. Мяне вельмі цікавіць, вось мы так пагаджаемся нібыта з тым, што быў падзел, так, ну, вось, уз'яднанне, назовем это так, уз'яднанне беларускіх зямель, вось тут бальшавік прыйшоў, ну, саветы прыйшлі, вось з гэтага боку немцы прыйшлі. А ці былі нейкія там, ці быў нейкі ўзброены супраціў? Ці саветы прыйшлі радасна, ну, з усімі там падрабязнасцямі, і не было, ніхто не выстраліў ні разу у іх? Ці быў нейкі супраціў? Был супраціў, конечно, бывае, што заставалася гэта польская армія, якой, правда, што быў урэшце дадзены загад не аказваць супраціву гэтым савецкім уладам, са савецкім войскам, таму што гэта было ўжо безнадзейна. Але тым не менш былі, напрыклад, выступленні, якія там у пэўных момантах была арганізаваны супраціў савецкаму пасоўванню. Напрыклад, вось вядома, нават у Польшчы пашыраецца гэта вось такая вестка пра тое, нават коміксы там розныя ствараюць, там і нейкія кніжкі пішуць пра гэты момант, напрыклад, абарона Гродна, што там калі от мясцовыя там жыхары гродзенскія, яны арганізаваліся і аказалі пэўную такую пэўныя супраціў уваходу гэтых савецкіх войскаў у горад. Ну, вядома, што гэта было ўжо, ну, не магло ні да чаго нічого прывесці, таму што сілы былі непараўнальна мацнейшыя, геапалітычная сітуацыя не на карысць, скажем так, ну, калі ўжо дзеляць Польшчу, то ўжо хто тут прыйдзе на дапамогу. Але тым не менш такое было. Ну і пасля таго таксама ствараліся польскія гэтыя ўзброеныя фарміраванні, ўжо такія партызанскага характару, там была падполле, было армія Краёва ўжо пазней створаная, яна пачала яшчэ так стварацца яшчэ фактычна ўжо пры гэтай першай савецкай акупацыі, яе зародкі, і пасля вайны разгарнула сваю дзейнасць. Таму, в прынцыпе, конечно, супраціў быў такі ўзброены, але, ну, конечно, гэта ўжо не беларусы супраціўляліся палякі, якія супраць падзелу сваёй дзяржавы. Беларусаў, як бы, ну, не было для гэтага ні сілы, ну і ідэйна таксама да гэта не былі гатовыя. Ну что, вынікі нашей пытаночки. Да. Что для вас День народного единства белорусов? Когда праздновать? 48%. Большинство 16 августа в 2020-м зажгли. 28% единство белорусов, а его нет. 19% День воли, любимый праздник. И только 6% 17 сентября, как раз сегодня. Что вы сказали, как бы вы отказали на это питание? Коли святкаваць День народного единства белорусов? Ці увогуле гэта нейкая ідэя так себе? Народное единство. Ну, я думаю, что пакуль адзінства няма, то і святкаваць няма чаго, скажем так.
Ну і дакладна я б не святкаваў бы 17 верасня ніякім чынам. Гэта павінна быць чыста памятная дата, тое, што вось ёсць як memory day. Трагічная дата. Што важнае, што безумоўна гэта самае тое, што рымскі мірная дамова перастала існаваць, это для нас мела вялікае значэнне, но гэта не свята. Не свята гэта таму, што мяркую зыходзячы з таго, што вось гэтыя негатыўныя моманты былі, пра якія мы сёння гаварылі вельмі шмат, і да таго ж гэта не было здзейснена гэта аб'яднанне сіламі саміх беларусаў. Гэта чыста была такая вось геапалітычная гульні Сталіна, у выніку якіх называецца пабочны эфект, атрымаўся тое, што і беларусы змаглі ўсё ж такі аб'яднацца, скажем так. З тых пералічаных датаў, якія я б сказаў бы, конечно, дзень волі гэта той дзень, які мусіць быць дзяржаўным святам у Новай Беларусі, які я таксама, скажем, святкую і адчуваю так святочны настрой. Но гэта не дзень адзінства, гэта трошкі інакшае напаўненне. Адна адзінства, я спадзяюся, што калісьці мы сапраўды дойдзем да таго, што нейкі дзень будзе, калі можа быць вызваленне, скажем так, ад цяперашняга рэжыму, скажем так, і будзе нейкае масавае адчуванне з гэтай нагоды. Можа быць, гэта можа стаць днём адзінства, калі... Таму я думаю, мой адказ будзе такі, што наш дзень адзінства яшчэ ў будучыні. Наперадзе. Дзякуй, спадар Алесь. Дзякуй вялікі за размову, так, і да новых сустрэч. Да сустрэч. Да новых сустрэч, дзякуй.